Доброго ранку. Усім салют. Рада вітать вас у нашем доброранку. Кася, а что ты сегодня такая прибраная? У тебя свято? С чем тебе можно повіншаваць? Не, свята сёння, на жаль, не у мяне. А у кого? У во многих деток у Японии. А что, японцы адзначаюць сёння Дзень обороны дзяцей? Не, сёння у Японии проходит традыцыйнае старадаўняе свята Сіці-го-сан. У перакладзе гэтая назва азначае 753. Цікава. А чаму менавіта гэтая лічба? Таму што ў гэты дзень віншуюць усіх дзяўчынак і хлопчыкаў 3, 5 і 7 гадкоў. І няважна, у які дзень яны нарадзіліся. Дзіўна. Атрымліваецца, многія малыя ў Японіі святкуюць сёння дадатковы агульны дзень нараджэння. А чаму віншуюць менавіта дзетак гэтага ўзросту? У Японіі ёсць некалькі легенд на гэтую тэму. Лічбы 7, 5 і 3 для жыхароў краіны магічныя. Таму менавіта гэтыя даты ў жыцці дзіцяці лічацца вельмі важнымі. А як адзначаецца гэта свята ў Японіі? Цудоўна і весела, а вы паглядзіце самі. Па ўсёй краіне дзеткі апранаюць прыгожыя нацыянальныя ўборы. Дзяўчынкам робяць складаныя дарослыя прычоскі. Яшчэ гэты дзень лічыцца днём фатаграфавання з дзеткамі і любавання імі. Яны такія міленькія, як жа імі можна не любавацца? Уявіце, як сёння будзе цудоўна на японскіх вуліцах. Святочна апранутыя сем'і з дзеткамі, шчаслівыя бацькі, гулянні і мерапрыемствы. Спецыяльна для малых сёння паўсюль прадаюць маленькія цацкі, паветраныя шарыкі і розныя сувеніры. Сапраўднае дзіцячае свята. Уяўляеце, раней японцы верылі, што дзіця да 7 гадоў не чалавек, а пасланнік неба. Таму малым да 7гадовага ўзросту дазваляюць сваволіць і рабіць амаль усё, што хочацца. А калі дзеткам спаўняецца 7, у іх пачынаецца іншае жыццё? Правільна, 7 гадоў пераходны ўзрост у Японіі. Дзіця становіцца звычайным, і выхоўваць яго далей будуць даволі строга. Ого! Атрымліваецца, весела жывецца дзеткам у Японіі толькі да 7 гадоў. Менавіта! Таму ў святочны дзень дзеткам дазваляюць рабіць амаль што заўгодна. Каб ад свята засталіся самыя яркія ўражанні. Правільна. А падарункі дзеткі ў гэты дзень атрымліваюць? Абавязкова усім дзеткам уручаюць цітасе аме, у перакладзе 1000гадовыя цукеркі. Гэта традыцыйныя ласункі белага і ружовага колеру. Такая цукерка не проста пачастунак. А што яшчэ? Яна вельмі доўгая, бо сімвалізуе такое ж доўгае і здаровае жыццё. А на абгорцы звычайна намаляваны журавель, чарапаха, сасна і сліва. А чаму менавіта гэтыя істоты і дрэвы? Таму што яны азначаюць здароўе, моц, мудрасць і даўгалецце. Якія цудоўныя пажаданні. Ды і цукерка даволі вялікая. А дзіця павінна атрымаць і з'есці столькі цукерак, колькі яму гадоў, 3, 5 ці 7. А яшчэ па традыцыі трэба набываць цітасе аме ў падарункі і раздаваць усім, каму захочаш. Якая добрая традыцыя. Лічыцца, чым больш малы зможа раздаць цукерак, тым больш шчасця ў яго будзе ў жыцці. Атрымліваецца, гэты дзень яшчэ і свята сапраўдных ласуноў. Таксама і для тых, хто любіць кветкі. А кветкі тут пры чым? У гэты час у Японіі зацвітаюць хрызантэмы, і па ўсёй краіне адкрываюцца унікальныя выстаўкі кветак, якія спецыяльна вырошчваюць для гэтага свята. Ну, сябры, якую цудоўную экскурсію вы мне і гледачам наладзілі. Мы быццам з самага ранку ў Японіі пабывалі. Мы стараліся, а зараз, думаю, час вяртацца ў добраранак. І ўключаць нашым сябрам-гледачам цікавы мультфільм. А вось адкажыце, дзяўчынкі, вы любіце гуляць у хованкі? Ну, не магу сказаць, што гэта мая любімая гульня. А чаму? Мне больш падабаецца, калі мяне ўсе бачаць. І мае прыгожыя сукеначкі, і ўпрыгажэнні, якія заўсёды падбіраю з густам. А ў хованках мне сваю прыгажосць прыходзіцца хаваць. Так, Кася, з табой усё зразумела. А ты, Таня? А я люблю гуляць у хованкі з маім малодшым брацікам. Толькі ён маленькі яшчэ. І часцей за ўсё яго вельмі проста адшукаць. А хочаце, я зараз пазнаёмлю вас з чэмпіёнамі жывёльнага свету па гэтай гульні. Вядома, хочам. Усе ж ведаюць, навошта маскіроўка розным жывёлам.
Гэта лёгкае пытанне. Многія хаваюцца, каб не стаць здабычай драпежнікаў. Правильно. А драпежники на что робятся час от часу невидимками? Ага, я не ведаю. А ты, Таня? Думаю, каб бліжэй падабрацца да сваёй здабычы. Бррр, пра гэта я і не падумала. А давайте просто уявим, что у жывёльным свеце таксама любяць гуляць у хованкі. Давайте. Паспрабуйце знайсці і назваць таго, хто хаваецца ў гэтым здымку. Ха, нікога тут няма. А як ты лічыш, Таня? Не магу сказаць дакладна, можа, я і памылюся, але мне здаецца, я бачу тут саву. І гэта правільны адказ. Так здорово маскіруецца вялікая рагатая сава. Мы знайшлі цябе. Малайчына, Таня. Токі-токі, сава. Якая цікавая гульня. Давай наступнае фота, Лесік. Калі ласка, а каго вы бачыце на гэтым фота? Так, Лесік, гэта дакладна розыгрыш. Тут нікога няма. На адным здымку лісце, на другім дрэва. Ніякі гэта не розыгрыш. Глядзіце уважлівей. А давайте попросім дапамогі у нашых гледачоў. Сябры, а каго вы тут бачыце? Нішто сабе. Дзеткі адказваюць, што бачаць тут яшчарак. Але дзе яны? Нашы сябры-гледачы такія малайцы. Яны вельмі уважлівыя. На гэтых фота сапраўды яшчаркі-гекконы. Яны выдатныя майстры маскіроўкі. Лесік, у цябе вельмі складанае заданне. У мяне ажно галава разбалелася. І мне патрабуецца адпачынак. А мне гульня падабаецца. Тады давайте зробім невялікі перапынак і паглядзім мульцік і працягнем гульню. Мульцік скончыўся, і я прапаную працягнуць гаворку пра істот, геніяў маскіроўкі. Давай, разумнік, паказвай далей свае здымкі. Я збяру ўсю сваю назіральнасць, і больш ад мяне ніхто не схаваецца. Так, ну хто тут гуляе з Касей? А я бачу. Не падказвай, я і сама спраўлюся. На гэтых здымках павучкі. Тукі-тукі, павучкі. Правильно! Ну і складана было з імі ў хованкі гуляць. Яны сапраўды маскіруюцца проста дзівосна. А ці ўбачыце вы каго-небудзь на наступным здымку? Так, раз, два, тры, чатыры, пяць. Кася зноў ідзе шукаць. І хто тут у нас схаваўся? Бачу плямы. Здаецца, тут прытаюся прыгожы і хуткасны драпежнік. Ага, леапард, правильно. Малайчына, Кася, ты б перамагла яго ў хованкі. Лесік, якую цудоўную гульню ты нам прапанаваў. А марскія жыхары таксама ўмеюць маскіравацца. Абавязкова. Калі вы запыталіся, пакажу вам лепшых падводных гульцоў у хованкі. Так, бачу. Ха, тукі-тукі, рыбка. А якая тут рыбка, адкажаш? Ну ты захацеў, Лесік. Хопіць і таго, што я рыбку знайшла. А на другім фота, мне здаецца, схаваўся васьміног. Малайцы, дзяўчынкі! Рыба, якую вы ўбачылі, камбала, а на другім здымку сапраўды васьміног. Лесік, лічу, мы справіліся з тваімі заданнямі на выдатна і заслужылі ўзнагароду. Сапраўды, давайте паглядзім мультфільм «Сябры». А зараз надышоў час развітвацца. Бо трэба адпраўляцца на заняткі. Мы стараліся стварыць усім добры настрой. А вы пастарайцеся захаваць яго на цэлы дзень. Застаецца толькі дамовіцца пра нашу наступную сустрэчу. Яна адбудзецца, як заўсёды зранку. У нашым добраранку! І напрыканцы праграмы яшчэ адзін вясёлы і цікавы мультфільм ад мяне.